Kingdom Come Deliverance 2. Напевно, саме емерсіўнае РПГ з паглыбленнем, у якую я калі гуляў. Усё, то бок лакацыі, баі, адзення, рамёствы, паездкі на конях, і як ты ляпаешся галавой аб быльку за нізкай брамы, здаецца вельмі прадуманым да дробязяў, каб задаволіць густы самых незвычайных гульцоў. Вітаю вас, сябры, на канале Рудзі. Не хвалюйцеся, спойлераў у гэтым відэо вы не атрымаеце. Я яшчэ да першай часткі задаваўся пытаннем, як гуляць у РПГ, дзе няма ні грана фантазіі, ні монстраў, ні дзіўных падзей, ні магіі, ні чароўных пярсцёнкаў, з дапамогай якіх старажытнае зло намагаецца захапіць увесь свет. Што можна цікавага рабіць у самым звычайным мурзатым сярэдневякоўі? Як і яе папярэдніца, гэта гульня звязана з палітыкай свайго часу і месца, каралеўствам Багемій у 1403 годзе. Чым там займацца? Каровам хвасты круціць? Але ж заняткаў насамрэч тут досыць. Праўда, яны часцей звязаны з бойкамі на руках, бойкамі на мячах, бойкамі групамі, бойкамі арміямі, зладзействам, марадзёрствам, алкагалізмам і паездкамі на конях па прыгожых палях сярэдневяковай славянскай краіны. Хочаце знішчаць ворагаў дзясяткамі? Да на здароўе. Праўда, спачатку хутчэй яны пасякуць вас, як сідараву казу. Бой гэта, канешне, у Kingdom Come асобная песня, у якой вы матляеце рукамі, намагаючыся неяк трапна ўляпіць ворагу па шлеме і пры гэтым не прапусціць шчытом у кадык. І уступаючы ў сутычку нават у канцы гульні, вы рызыкуеце атрымаць секача праз усю галаву. Я за праходжанне, на якое мне спатрэбілася 80 гадзін, так і не навучыўся вось на 100% нейкай тактыцы, якая дазволіць табе перамагаць усіх. Асабліва, калі ворагаў болей за аднаго. Праўда, пад канец, калі і баі зрабіліся больш маштабнымі, чалавекі пачалі вырубацца з 2 удараў. І ці гэта я так палепшыўся, ці распрацоўшчыкі палічылі складаныя баі з дзясяткамі ўзброеных рыцараў вельмі хардкорнай задумай і добра іх паслабілі пад заслону гульні. Па не 100% праходжанні, бо рэшту квестаў у другой лакацыі я ўсё ж пакінуў дзеля асноўнага сюжэта, зразумеў, што наколькі тут да халеры контенту на гэтых велізарных лакацыях. Блогерства хоць і мае свае безумоўныя плюсы, ўсё ж не дае сесці і 2 месяцы вошкацца на першай лакацыі. Бо я не магу марнаваць столькі часу на відэа, таму нейкі ўнутраны кантралёр увесь час сочыць, што я раблю, і падганяе наперад. Ведаеце, гэта новая класічная РПГ, якая адразу ж палюбілася. І па тоне, і па адчуваннях яна з'яўляецца сапраўднай пераемніцай вялікіх арыгінальных старых гульняў. Прама вось амаль што самая сапраўдная старыкоўская РПГ, толькі пры гэтым не з вуглаватымі мадэлямі, і цяпер усё можна рабіць. Рухавік і геймплей не абмяжоўвае. Ідзіце ў любы бок, усіх рабуйце, ці будьце рыцарам-ратаўніком, ці бандытам з вялікай дарогі, і вы абмяжоўваецеся амаль што сваёй фантазіяй, безумоўна зважаючы на ўмовы рэальнасці і гістарычнай сістэмы каардынат. Kingdom Come Deliverance 2 з'яўляецца прамым працягам першай гульні. Вы па-ранейшаму Індржых са Скалісы, сын каваля, асірацелы пасля нападу наймітаў-полаўцаў на ваш горад і кампаньён ахоўнік Яна Птачыка, маладога паніча. Багемія ахоплена вайной, разрываецца паміж прыхільнікамі выкрадзенага караля Чэхіі Вацлава і яго выкрадальніка, брата Жыгімонта, венгерскага валадара. Апекуны Птачыка, прыхільнікі Вацлава, адпраўляюць яго, Індржага, то бок нас і світу абаронцаў, даставіць ліст да аднаго з мясцовых магнатаў Бергава, галоўнага прыхільніка Жыгімонта, з мэтай пакласці канец міжусобіцы. Вядома, было бы дзіўна, каб гэта гісторыя для нашых пасланцаў добра скончылася. І адсюль пачне свой бег вялікая гісторыя. Як пачнецца яна з Вэрхала, так Вэрхалам і будзе працягвацца ўвесь час, пераходзячы ад фракцыі да фракцыі, пабываўшы шмат дзеі ў каго ў ходзе сюжэта, які становіцца і месцамі напружаным і інтрыгуючым і падобны на сапраўднае кіно. І гэта ўсё прыпраўляецца мноствам адсылак да гістарычных падзей і персанажаў, якіх вы таксама сустрэнеце на сваім шляху. Вядома, што не ўсе навучаліся на гістарычных факультэтах, маглі не чуць пра гусітаў, табарытаў, хто такі Ян Жышка і іншыя героі чэшскай гісторыі. І што, напрыклад, свяшчэнная рымская імперыя не зусім тая, пра якую кожны дзень толькі і думаюць у гэтых вашых тыктоках. Але ж, канешне, кантэкст дадае асалоды падзеям. Распрацоўшчыкі расказваюць стракатую, як і сапраўдны сярэдневяковы свет, гісторыю. Чэхі, венгры, яўрэі, цыгане, вандроўныя мусульмане, рэфарматары, паўстанцы і нават адзін сапраўдны сарацын. І хоць гэтыя вялікія і малыя гісторыі не заўсёды па-майстэрску напісаны, але адчуваецца руплівая і апантаная справай праца.
насычаная свяжайшым сярэдневяковым як шляхетным, так і туалетным гумарам. У прамым сэнсе, калі адзін з персанажаў, збягаючы ад крэдытораў па азартных гульнях, нырнуў у туалетную дзірку з надзеяй выплыць з таго боку. Жарт у тым, што не фартанула. У цэлым гэты гістарычны перыяд выдатна падыходзіць для адбітку часу, дзе настолькі ўсё складана з чорнымі і белымі колерамі ў палітычных разборках, што прыйдзецца часта рабіць цяжкі выбар ці пайсці на маральныя кампрамісы ў шырокай і багатай ролевай сістэме. І часта тут чорт разабрацца, як далёка па гульні вы адчуеце наступствы свайго выбару. Адно з самых галоўных у сюжэтна-гістарычна-апавядальным трыптыху створка пра сяброўства паміж Індыржыхам і Янам. Мы, адважны, мужны хлопец сапраўды запамінальным голасам і манерай гаварыць, раю не выдумляць за аўтэнтыкай чэшскай агучкі, а браць англійскую з цудоўным акцёрскім складам. І Ян, гарачы, крыху наіўны і летуценны, шляхетна ганарысты, але з гарачым і па сутнасці добрым сэрцам, ну і вострым языком, таксама адыграны цудоўным акцёрам. Назіраць за іх сцэнамі, перапалкамі, дыялогамі адно задавальненне. На жаль, ну і па логіцы гульні Ян не можа ўвесь час суправаджаць нас, бо тады б гэта была ўжо партыйная РПГ, а не адзіночная прыгода, таму па розных прычынах мы часта будзем паасобку. Ды ў гэтай частцы ў нас з'явіцца вельмі шмат каларытных, супярэчлівых і суперцікавых персанажаў. Вір падзеі, у які мы будзем зацягнуты, іншы раз выкідае такія фортэлі, што самыя цікавыя заходнія фільмы не ідуць ні ў якое параўнанне. Толькі паспяваць трымаць меч, ці каня, ці што там сюжэтна гэты раз усуне табе ў руку. Вельмі цяжка пры гэтым без спойлераў і падрабязнасцяў апісаць, наколькі смешнымі і абсурднымі там могуць быць сітуацыі. Мне здаецца, даўно так шчыра не смяяўся сам сабе, седзячы перад маніторам. Бываюць моманты, калі сімуляцыя сярэдневяковага свету набліжаецца да вельмі высокага ўзроўню. Вы можаце скрасці ціха нешта з хаты, але калі днём вас бачылі побач, то змогуць звязаць адно з другім і аб'явіць вас у вышук. Праўда, іншы раз здавалася, што гэта сістэма дае збой, бо мяне маглі пачаць шукаць, нават калі ніхто не бачыў. І такое імаверна, бо ў гульні сустракаюцца свае няроўнасці ў працы сімуляцыі свету. Таксама, як і ў любой ролевай гульні, чым бліжэй да канца, тым робіцца лягчэй біцца і ўвогуле існаваць. Але тут гэта даецца вялікай крывёй і большымі намаганнямі, чым у звычайных РПГ. Вы не проста непазбежна набіраеце абароты разам з падвышэннем узроўню. Павелічэнне ўзроўню само па сабе сведчыць пра ваша паляпшэнне, сігналізуючы, што чымсьці вы ўжо доўга займаецеся і, імаверна, можаце гэта рабіць лепей, чым на пачатку гульні. Узровень бліжняга бою можа даць вам плюс 5% пашкоджання ад сякеры, але толькі вы самі зможаце навучыцца пасля дзясяткаў смерцяў, з якога боку ўсё ж лепей і ў які момант ударыць гэтай самай сякерай. Ну і недахопаў штучнага інтэлекту, які тут як бы нам не распавядалі пра сімуляцыю жыцця, паводзіць сябе даволі класічна. Гэта дазволіць вам здзейсніць некалькі схаваных або дальнабойных забойстваў яшчэ да таго, як бой пачнецца належным чынам. Ды і ад ворагаў можна, напрыклад, збегчы, перазарадзіць арбалеты і, вярнуўшыся, палепшыць свае шансы яшчэ болей. Убачыўшы труп, падняць хай, а ўжо пасля дзясятку секунд безвыніковых пошукаў спакойна пайсці сесці на лаўку і працягваць есці сваю курыную нагу, класіка штучных інтэлектаў яшчэ да таго, як іх сталі так называць. Гэты свет падпарадкоўваецца сваім уласным правілам, як вам на шкоду, так і вам на карысць. Бачылі ў краме неймаверна дарагі камплект даспехаў? Kingdom Come Deliverance 2? Нет, давайте прасцей. KCD2 дазволіць вам пракрасціся ў дом пасля наступлення цемры і забраць зброю прама са склада ўладальніка крамы. Хочаце навучыцца ўсім фішкам ад мясцовых настаўнікаў, але шкада грошай? Ды ніхто не замінае пасля навучання пашнырыць у выкладчыка ў кішэнях з дапамогай адпаведных здольнасцяў. Можа, настаўнік па злодзейству яшчэ і пусціць ад такога слязу, калі вучань яго перасягне. Гэта гульня, у якой на пытанне, ці можна тут гэта, звычайна адказваць гучным безумоўна можна. Можна змарнаваць гадзіну на тое, каб уціхую абнесці цэлы замак, пару разоў вынесшы скрадзенае ў каня ці зганяць на продаж у суседнюю вёску, бо тут не хочуць мець спраў са злодзеямі. І тым самым даламаць мясцовую эканоміку, якая, на мой погляд, працуе толькі на пачатку, да першай нармальнай бойкі. Бо з аднаго трупа вы паздымаеце сабе найлепшую на гэты момант браню, а з другога такую жа, але ўжо на продаж. Так што вельмі хутка выжыванне, то бок есці, спаць, мыцца, набываць заход,
перарахоўвання і лячылкі зробіцца проста працэдура, якая не патрабуе ад вас высілкаў. За квест дадуць 80 грошай, паспаць 12, памыцца недзе каля таго жа. А з трупа адзін толькі шлем можна ўпуліць за 300. Так што бегаць пары тысяч пянёнц і адчуваць сябе топам па ўсім будзеце вельмі хутка. Хоць і працягваеш потым аглядаць забітых разбойнікаў і ворагаў, але хутчэй аўтаматычна і мо там выпадкова які квеставы прадмет, ці нешта яшчэ. А матывацыя рабіць квесты застаецца толькі калі там цікавы сюжэт. Таму, імаверна, я напрыканцы пераключыўся на асноўную гісторыю, бо яна гарантавана насычана падзеямі. Хаця, вядома, другарадныя квесты тут таксама як на падбор, з жартамі, прыкалюхамі, нечаканымі паваротамі і агулам вельмі прапрацаваныя. Але на эннай гадзіне ты гаворыш, ўсё, харэ з вашымі вясковымі разборкамі, я пайшоў. І не забываем пра маю блогерскую дэфармацыю, дзе я не магу марнаваць столькі часу. Пры гэтым усё тэхнічна працуе цудоўна. Я гавару пра падвісанні, там затупы і падзенне FPS. У параўнанні з іншымі многімі гучнымі рэлізамі апошніх гадоў нават ідэальна. Але пры гэтым сам рухавік дае прыколаў цэлы воз і ўся цудоўная сюжэтная гісторыя крыху збіваецца аб дробныя касякі і недапрацоўкі, якія ўсе разам так і гавораць. Не, мы не вылезаны прадукт за мільёны долараў, хаця бюджэт там не слабы. NPC захрасаюць адно ў адным, у кат-сцэнах персанажы знікаюць і з'яўляюцца, ходзяць па паветры і шмат іншага. Гэта не часта здараецца, але вока чапляецца. Усё даруецца і не заўважаецца, як у тых самых старых ролевых гульнях, дзе нам давалі геймплей і мы кайфавалі. Так і тут, да чорт з вашымі празрыстымі тэкстурамі і знікаючымі з рук паходнямі, калі мысяць і прысядаеш. Затое тут насыпалі самага галоўнага ў гульні – гульню. Багемія нашмат болей, чым маленькі кавалачак на вялікай карце Еўропы. У Кейсіді 2 прадстаўлены дзве лакацыі проста непрыстойных памераў. Вас чакаюць паляванні, лагеры бандытаў, раскопкі магіл, пабочныя квесты, ўсё, чаго вы чакаеце, а таксама кавальская справа, алхімія, косці, сапраўдныя карты скарбаў і бог ведае што яшчэ. Пры гэтым любая справа, за якую вы берацеся, гэта не проста міні-гульня, а паўнавартасны працэс, які патрабуе ад вас умеласці і часу. Я проста люто закайфаваў ад кавальства. Вы будзеце награваць метал да канкрэтнага стану, надаваць яму форму, адбіваючы малатком па ўсёй загатоўцы. Калі астыне, зноў награваць і цягнуць назад на кавадла, біць, загартоўваць і тачыць на камні. Са звонам і іскрамі вы будзеце бачыць, як з кавалка гарачага металу прамалёўваецца форма сякеры. І гэта чартоўскі захапляльны працэс. Алхімія дык увогуле нейкія заняткі ў Хогвартсе. Налі патрэбны рэагент, насып, падагрэй, перакулі гадзіннік, нешта дадай, патаўчы. Карацей, не для мяне, але выглядае магічна і ўпэўнены, што прынясе камусьці з вас задавальнення калупацца ў гэтым усім. Вядома, што бы вы не выбралі як асноўны занятак, куды накіроўваеце свае сілы, гульня ўсё роўна дасць магчымасць скарыстацца ўсім. Вы то салдат, то шпіён, то гулец у косткі, то каваль. Сюжэтная лінія сярэдневяковага сімулятара жыцця доўга і разнастайна, і вам спатрэбіцца ўсё, чаму вы навучыліся, ці не. Kingdom Come Deliverance 2 вельмі амбіцыйная гульня з кінематаграфічнымі кат-сцэнамі, галівудскімі паваротамі сюжэта, жартамі, дынамікай, сапраўднай драмай, разгалінаванасцю выбару. І пры гэтым тэхнічна крыху касабокая, трохі вуглаватая, з не заўсёды працуючымі алгарытмамі і механікамі. Дробязі не перашкаджаюць, але могуць выбіваць. Калі ты набыў пакой, каб ночыць у карчме, а па цемры карчмар выклікае на цябе варту, як на валацугу, які пракраўся на ложак. І не, гэта не чарговы, глыбока сімулятыўны момант сквапнага шынкара, які вырашыў вас абмахлярыць, а проста збіты механізм, у якім знікла аплачнасць начоўкі. Ці драўляны герой, які не можа шмат пра што пераскочыць, ці запінаецца за маленькі камень, ці за прыступку лесвіцы, ці бясконцая анімацыя падыходу да куфара замест яго ўзлому. Не ведаю, можа вы іх і не сустрэнеце, ці нават не заўважыце, і гэтым цалкам нармальна, бо гульня тройчы гэта ўсё кампенсуе. Kingdom Come, як я ўпэўнены, спадабаецца сапраўдным аматарам старых ролевых гульняў. Тым, каму падабалася хадзіць па Маравіндзе ці Скайрыме, развіваць умеласці, вошкацца па пячорах, хадзіць усюды ў пошуках прыгоды на сваё мяккае месца. Сачыць за каларытнымі персанажамі, жартамі, сітуацыямі, якія як маятнік лятуць ад драмы да поўнай бздуры, хутка пралятаючы свой цэнтр нармальнасці. Адна асалода. А паміж гэтымі суперважнымі гістарычнымі падзеямі, войнамі і вялікімі бойкамі
Можна ўзяць свайго каня ці дапамагатага мата, сабаку, які як сапраўдны верны сябар можа хадзіць з вамі і дапамагаць у бойках, высочваць сляды і паляваць. Узяць іх і прайсці па вёсках, спытаць у карчмара, ці не здарылася чаго цікавага, пачуць казку пра схаваную па легендзе недзе міфічную сярэбраную сякеру вадзянога і выправіцца на яе пошукі. Ці выратаваць жыхароў ад начнога страхавідла, што пасекла некалькі кароў. Можа, гэта сапраўдны ваўкалак, і вам трэба ўспомніць усе вашыя навыкі з трэцяга ведзьмара. Ці разлютавалася боства, якому, як аказалася, мясцовыя прыносяць на старыя шахты ахвяры. Ці кінуцца шукаць дачку цыганскага барона, што знікла з качавога лагера. Ці ўвязацца ў выратаванне пастуха ад ваўкоў, якое прывядзе да знаёмства з цікавым барашкам. Безліч разнастайных заданняў, да якіх распрацоўшчыкі падышлі з усёй адказнасцю. Тут мая павага. Ну і нельга не сказаць пра варыянтнасці, як распачаць квест, як яго праходзіць і чым гэта ўсё скончыцца. Ролевая сістэма, паглыбленне і разнастайнасць ва ўсю шырыню. Напрыклад, трэба патрапіць на вяселле, але туды не пускаюць розных валацуг. Можна пайсці наймітам да каваля і як яго памагаты схадзіць на вяселле. Можна атрымаць запрашэнне праз працу на хітрага млынара, ці ёсць іншыя непазначаныя варыянты, якія можна знайсці, пашоргаўшыся туды-сюды. У гульні мне не хапіла выбару складанасці, каб я, напрыклад, мог атрымаць больш імерсіўны досвед. Часта гульня ставіць маркеры, куды канкрэтна ісці. Пры гэтым ёсць сітуацыі, калі даюць вобласць для пошуку і тлумачэння тыпу «за вялікім дрэвам направа, а за каменным крыжом уніз з гары». І гэта сапраўды цікава. Я бы быў не супраць больш складаных налад для аматараў з адключэннем падказак па квестах. Каб і бойкі былі жорсткія, і грошай было менш, і луту не столькі валілася з мерцвякоў. Хаця, калі Кейсиді 2 гуляецца ў рэалізм, то і дзіўна не мець магчымасць зняць усю вопратку з трупа разбойніка недзе ў лесе, і гэта была бы супярэчлівасць самімі ідэямі распрацоўшчыкаў. Але я быў бы не супраць і дараваў бы. Ну ці лут зарабіць нашмат танней, каб я не быў тысячнікам ужо праз дзесятак гадзін. Тут ёсць механіка скрадзеных рэчаў, тыпу пры продажы ў той жа вёсцы гандляр дасць міні-грошай ці ўвогуле адмовіцца іх набываць. Але з наяўнасці хуткага перамяшчэння ніякай праблемы пераляцець у суседнюю і там упуліць за поўны кошт. У першай частцы быў момант, што дадалі потым высокую складанасць, дзе проста адключылі перамяшчэнне, наколькі я ведаю. Але улічваючы памеры абедзвюх карт, я бы проста ахрынеў столькі хадзіць. Мне хапіла гэтага ў другім сталкеры. Всё, дзякуй, не настолькі мне трэба імерсіўнасць. Адзначу зручнае гарызантальнае меню інвентару, да якога прызвычайваешся даволі хутка. Дадалі 3 наборы касцюмаў, паміж якімі можна імгненна пераключацца. Дарэчы, тут жа распрацоўшчыкі не запарваліся наконт рэалізму. І гэта фішка вельмі карысная. Я наладзіў сабе латны рыштунак на бойку, строй на баляванне з высокім паказчыкам харызмы і адзін на злодзейства. Чыста басяцкі камплект з нізкім узроўнем шуму і заўважнасці. Ідзеш на чорную справу, пераключыўся ў рэжым валацугі. Трэба весці важныя перамовы, шляхетны строй накінуў і пайшоў усіх шакаваць сваім красамоўствам і прыгажосцю. Праўда, калі там пачнецца вэрхал, перапрануцца не дадуць, так што ў мардабоі на панскім прыёме прыйдзецца карыстацца тым, што ёсць. Таму хоць невялікі мечык за шляхетны пояс уторкнуць трэба. Тут дадалі, дарэчы, першыя ручныя куляўрыны, агнястрэльная зброя, якой можна толькі што зайцаў у лесе пужаць. Бо нейкай сапраўднай карысці ад гэтай павольнай і недакладнай зброі я так і не знайшоў. На адлегласці лепей усяго засадзіць з арбалета ці лука, а потым дабіць параненага сякерай. А з гэтымі пукалкамі хай бегаюць NPC. Давайте пачнем падсумоўваць. Сябры, гэта цудоўная добрая ралёўка з вялікай картай, магчымым павольным яе вывучэннем і прыгожымі краявідамі. Графоній добры настолькі, каб не ўзнікала пытанняў да яго і не такі, каб захапляцца анімацыямі твару. Таму, дарэчы, мяркую, тут і няма праблем з аптымізацыяй. Пакоі, хаты і сядзіб вельмі падобныя і застаўлены падобнымі мадэлямі мэблі, і тут няма чаму проста перагружаць гульню. Прыгодніцкі сюжэт, смешныя сітуацыі, забаўныя персанажы. Сцэнарый не без дзірак і дыялогі не заўсёды напісаны ўладальнікамі Пуліцера, але нейкай зусім крынжаціны не падаюць. Агулам гульня кайфовая, дабротная, моцна збітая і па-старому геймплейная. Пры гэтым прысутнічае ўражанне невысокабюджэтнасці і неадпаліраванасці. У мяне моцныя асацыяцыі, ведаеце з чым, з працай майго цесця, які, напэўна, ўжо гадоў 40 займаецца будоўляй.
Калі ён робіць нейкія ці то прыстасаванні, ці вырашае унікальныя будаўнічыя пытанні, то гэта штука можа быць зварана з розных кавалкаў металу, нейкіх абрэзкаў і выглядаць, не супер прыгожа, ведаеце, не з вітрыны крамы, з балтамі і нейкімі скобамі, але яно на 200% будзе трывалае, не разваліцца і выканае сваю задачу без праблем. Тое ж я адчуваю і тут, яно вось просто ўсё зроблена нармальна. Гульня, як мы, дзяды, любім, каб можна было сеў і гуляеш. І не пераймаешся графоніі, лагі, звышкрутыя трасіроўкі прамянёў, супер-мега-штучныя інтэлектныя штукі. Просто гуляеш у вялікую гульню з шырокімі магчымасцямі. За гумар асобная падзяка, момантамі просто кайфаваў і ад душы смяяўся. Недарэчныя сітуацыі ў найлепшых традыцыях. Так што аматарам ролевых гульняў прыглядзецца, падрыхтавацца і паглыбіцца ў прыгоды Індржыха са Скаліцы. Моя ацэнка самая моцная 8 з усіх магчымых 8 і адна з найлепшых гульняў апошніх часоў, што я гуляў. Не без хібаў, і каб яна была да канца сабрана ў тое, на што распаўсюджваліся амбіцыі распрацоўшчыкаў, атрымала бы свае пачэсныя 9. Дзякую усім за ўвагу. Спадзяюся, вам было цікава і вы не пашкадуеце сваіх шыкоўных пальцаў угару і шляхетных каментарыяў. Гэта гульня варта, каб мы яе з вамі абмеркавалі. Дзяліцеся сваімі ўражаннямі, чаканнямі, хайце гульню ці аўтар, калі не згодны. Каментарыі ўсё сцерпяць. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце бязмежную падзяку, ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік, а таксама дадатковыя відэа на сайце Patreon. Ну і вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!